продаж, яны размещаются и на сайтах, и размещаются и в державных структурах. И просто треба уметь читать. Просто треба заходить и читать. Нягледзячы на тое, што справаздачы дабрачынная арганізацыя BuySol дае выключна ў лацініцы на літоўскай і ангельскай мове, я ўсё ж такі знайшоў у сабе сілы, знайшоў час і разам са сваімі сябрамі вывучыў справаздачу фінансавую за 2022 год. Згодна афіцыйных дакументаў, у ёй працавала ўсяго 2 супрацоўніка. І на іх на працягу гэтага часу было выдаткавана у якасці заробка больш крышачку, чым 19 тысячаў даляраў. 11 тысячаў атрымала кіраўніца фонду Анастасія Лапуцка, і в месяц гэта составляла прыкладна 950 еўра. Ну і другі супрацоўнік без прозвішча, ананім, ось астатнюю суму, што складала ў месяц прыкладна 700 з нечым еўра. Але, аднак, у сваім інтэрв'ю YouTube каналу «Жыццё Маліна» 23 красавіка 2022 года Андрей Стрижак заявлял, что... Насколько я помню, у топов фонда были зарплаты в районе там 1500. Про свою я могу Давай сказать. про свою. Да, такая сумма раньше звучала, но позже я вот уже в интервью называл другие суммы. Сейчас у топов 2500. Але ані гэтыя топы, ані гэтыя лічбы, ну, аніяк не хочуць супадаць з афіцыйнай справаздачнасцю фонда. Но в целом не в сумме тут дело на самом деле, потому что тот объем работы, который делается... И... Мне кажется, в сумме, потому что мы с тобой говорили... Думаешь, я за деньги работаю? Из этой истории может выйти шикарный анекдот. Паважаныя сябры, я адправіў запыт у BuySol, каб ён прасвятліў і патлумачыў гэтую сітуацыю.